У той час праходзіў Ісус у суботу праз ніву. Вучні ж яго згаладаліся і пачалі зрываць каласы і есці. Убачыўшы гэта, фарысеі сказалі яму: «Вось жа вучні твае робяць, чаго не належыць рабіць у дні суботнія». Тады ён сказаў ім: «Ці не чыталі, што зрабіў Давід, калі згаладаўся, ды тыя, што з ім былі? Як увайшоў у дом Божы і еў хлябы пакладныя, якіх есці не належала ані яму, ані тым, што з ім былі, але толькі святарам. Ці хіба не чыталі ў законе, што ў суботу святары ў святыні парушаюць шабат і застаюцца без віны? Але кажу вам, што тут ёсць большы за святыню. Калі б вы ведалі, што значыць «міласэрнасці хачу, а не ахвяры», дык ніколі не асуджалі б бязвінных. Бо гаспадаром суботы ёсць Сын чалавечы. І калі адышоў адтуль, прыйшоў ён у іх сінагогу. І вось чалавек сухарукі, і спыталі ў яго, кажучы: «Ці выпадае аздараўляць у суботу, каб абвінаваціць яго?» Ён жа сказаў ім: «Ці будзе сярод вас чалавек, які мае адну авечку, і калі яна ўваліцца ў роў у суботу, не возьме яе і не выцягне? У колькі ж разоў даражэйшы чалавек за авечку? Таму можна дабро рабіць і па суботах». Потым гаворыць чалавеку: «Выцягні тваю руку». І ён выцягнуў, і сталася яна здаровай, як другая. А фарысеі, выйшаўшы, учынілі раду супраць яго, якім чынам яго загубіць. А ён, адчуваючы гэта, пайшоў адтуль. І следам за ім ішлі многія, і ён аздараўляў усіх іх. І загадваў ім, каб яго не выяўлялі, каб споўнілася тое, што было сказана Ісаем прарокам, які казаў: «Вось жа слуга мой, якога я выбраў, улюбёнец мой, у якім мае ўпадабанне душа моя. Ускладу дух мой на яго, і ён абвесціць народам суд. Не будзе спрачацца і не будзе крычаць, ніхто не пачуе голасу яго на вуліцах. Трысціны надламанай не зломіць і льну тлеючага не патушыць, аж пакуль давядзе суд да перамогі, ды ў яго імені народы надзею мець будуць». Затым прывялі да яго апанаванага дэманамі, сляпога і нямога, і ён аздаравіў яго, так што нямы стаў гаварыць і бачыць. І ўсе натоўпы дзівіліся і казалі: «Ці ж гэта не сын Давіда?» А фарысеі, чуючы гэта, казалі: «Ён ніяк іначай не выганяе дэманаў, як толькі з дапамогай Бельзебула, князя дэманаў». Ён жа, ведаючы іх думкі, сказаў ім: «Любое валадарства, падзеленае само ў сабе, апусцее, і любы горад ці дом, раздзелены сам у сабе, не выстаіць. А калі шатан шатана выганяе, то і яго раздзірае нязгода. Як жа ўтрымаецца царства яго? І калі я з дапамогай Бельзебула выганяю дэманаў, дык з дапамогай каго выганяюць сыны вашыя? Вось чаму яны будуць вашымі суддзямі. Але калі я духам Божым выганяю дэманаў, значыць, прыйшло да вас валадарства Божае. Або як можа хто-небудзь увайсці ў дом асілка і забраць рэчы яго, калі спачатку не звяжа асілка, і толькі тады дом яго абрабуе? Хто не са мною, той супраць мяне, і хто са мною не збірае, той раскідае. Таму кажу вам, кожны грэх і блюзнерства будуць людзям адпушчаны, але блюзнерства на духа не будзе адпушчана.
І калі хто скажа слова супраць Сына Чалавечага, будзе яму адпушчана. А хто скажа супраць Духа Святога, не будзе яму адпушчана ані ў гэтым, ані ў будучым веку. Альбо прызнайце дрэва добрым і плод яго добрым, альбо прызнайце дрэва ліхім і плод яго ліхім, бо паводле плода пазнаецца дрэва. Род змяіны, як жа вы можаце добрае гаварыць, калі самі вы благія? Бо ад паўнаты сэрца і вусны гавораць. Добры чалавек з добрага скарбу выносіць добрае, а благі чалавек з благога скарбу выносіць благое. Але кажу вам, за любое пустое слово, якое прамовяць людзі, здадуць яны справаздачу ў судны дзень. Бо па словах сваіх будзеш ты апраўданы, і па словах сваіх будзеш асуджаны. Тады адказалі яму некаторыя кніжнікі і фарысеі, кажучы: «Настаўнік, хацелі бы мы бачыць ад цябе знак». А ён, адказваючы, гаворыць ім: «Род ліхі і чужаложны знака патрабуе, але не будзе яму дадзены знак, адно знак Ёны прарока. Бо як Ёна быў у чэраве вялікай рыбы 3 дні і 3 ночы, так Сын Чалавечы будзе ў сэрцы зямлі 3 дні і 3 ночы. Мужы з Нінівы паўстануць перад судом разам з родам гэтым, ды асудзяць яго, бо яны навярнуліся згодна пропаведзі Ёны, а вось тут большы за Ёну. Царыца з поўдня паўстане перад судом з родам гэтым, ды асудзіць яго, бо яна прыйшла з краю зямлі паслухаць мудрасці Саламона, а вось тут большы за Саламона. Калі нячысты дух выйдзе з чалавека, ён блукае па бязводных месцах, шукаючы адпачынку, ды не знаходзіць. Тады кажа: «Вярнуся ў дом свой, адкуль выйшаў». Ды прыйшоўшы, знаходзіць яго пустым, падмеценым і прыбраным. Тады ідзе і бярэ з сабой 7 іншых духаў, горшых за сябе, ды увайшоўшы, жывуць там. І будзе пазнейшае чалавеку таму горшае за першае. Так будзе і гэтаму роду крывадушнаму. Калі ён яшчэ прамаўляў да людзей, вось маці і браты яго сталі звонку, хочучы з ім пагаварыць. І сказаў яму хтосьці: «Вось маці твая і браты твае звонку стаяць, хочучы пагаварыць з табой». А ён, адказваючы таму, хто звяртаўся да яго, гаворыць: «Хто маці мая і хто браты мае?» І, паказваючы рукой на вучняў сваіх, сказаў: «Вось маці мая і браты мае. Бо калі хто будзе выконваць волю Айца майго, які ёсць у небе, той мой брат і сястра і маці».